Слабодка – прыгожае мястэчка на Браслаўшчыне. Тут шмат азёр, прыгожы касцёл. Але жыхарам заходняй Віцебшчыны пры слове «слабодка» найперш уяўляецца псіхічная лякарня, якая тут размешчана. Гэты шпіталь быў зарганізаваны ў 1947 годзе і надоўга зрабіўся візітоўкаю Слабодкі. Нават назва мястэчка стала абагульненаю назвай. Я ў дзяцінстве доўгі час думаў, што это псіхлякарні так называюцца. А як да это ставяцца жыхары Слабодкі? Не бянтэжыць іх гэта? Ни капельки. Все нормально. У нас очень классное отделение, все нормально. Не бентежить. Мы вже привикли, сколько год нас існує тут, так ничего страшного. Ну что, я там работаю уже 30 лет, и мне это как обыкновенная работа. Мне это не бентежит, потому что я там не работала. Да нет. Слободка – это обычная деревушка, в которой живут добрые, справедливые и хорошие люди. З жыхарамі Слабодкі пагаджаецца гісторык Вітольд Ермалёнак, які жыве ў Мёрах, а паходзіць якраз з ваколіцаў Слабодкі. Ён рады, што тэндэнцыі памяняліся. Все-таки для большасці людей это менавіта ассоциация зараз з касцёлам. Адным з найпрыгажэйшых на Браслаўшчыне. Некалі Слабодка была вялікім мястэчкам, дзе віравала жыццё. Тут працаваў швейны цэх, кандытарскі. Пасля вайны была і млечарня, і сушыльны завод, як гаворыцца. Вот там, где цяпер эти шапікі Еўраопта. Вялікі сушыльны завод у былых казармах. Да, это было. І ўсё ж Слабодка найбліжэйшым часам не памрэ. А ўсё дзякуючы таму, што это месца вельмі прыгожае. Тут шмат азёраў. Чаму так невыразна бачны заняпад? Таму што ўжо цэнтра калгаса няма, як раней быў это цэнтр калгаса вялікая. Таму што робіцца дачным мястэчкам, дачным пасёлкам. То есть слабажане караныя выміраюць, а купляюць іх в асноўным мінчане, або там з Масквы нават ёсць іншых месцаў. Нават аднаму вядомаму кіраўніку гэтыя мясціны спадабаліся. Ён у ваколіцах Слабодкі займеў сваю рэзідэнцыю. Цяпер псіхічны шпіталь застаўся практычна адзінай установай, якая дае працу прыблізна сотні чалавек. І гэта не толькі жыхары Слабодкі. Але работнікі кажуць, што лякарню хутка закрыюць, і яны застануцца без працы. Дык гэта што, псіхічна хворых людзей стала менш? Ці яны цяпер працуюць у іншых месцах? Чытаючы апошнія навіны, складваецца ўражанне, што навокал нас Слабодка, і тут ніякіх лякарняў не хопіць. То кампанію ў ковідных скафандрах затрымліваюць, то 150 джипаў праз мяжу прарываюцца, то людзей у лазні затрымаюць за несанкцыяванае мерапрыемства. Тут ніякіх пальцаў не хопіць пералічыць. Ну як гэта назваць? Слабодка ды і толькі. Я ніякім чынам не хачу пакрыўдзіць жыхароў Слабодкі. Але так у нас атрымалася. Хацелі свабоду, а атрымалі Слабодку. Зміцер Лупач, Белсат.